Пасля аазіса. Рыхтавалі яго ў дарогу трое: Крушына, Андрэй і Іван Непарэцкі. З гэтым таварышам Крушына разам працаваў, рабіў цэментавыя трубы і жыў у адным пакоі. Непарэцкі звольніўся адзін з самых першых, раней за Мазалька. Зрабіў ён гэта па першаму націску і здавалася вельмі ахвотна. Яму і нельга было інакш, каб не выдаць свае таямніцы. Дома на Гродзеншчыне Іван быў янкелем, сынам местачковага рымара Довіда Ічэ. 3 гады да войска працаваў краўцом, а ў маленстве хадзіў у паўшэхную школу разам з Андрэем. Некалькі землякоў, якія ведалі яго, дружна ўвесь час гаварылі, што ён беларус. У выглядзе высокага бялявага маўчуна амаль зусім не было нічога семіцкага. І ён вось пратрываў ужо блізу 2 гады ў палоне, звышагульнай недолі носячы яшчэ і свой патаемны цяжар, горкі балючы страх, што выкрыюць такі, а тады... Пра страшную долю нямецкіх яўрэяў Янкель чуў яшчэ дома да арміі. Першы масавы пагром у лістападзе 38-го года, дыскрымінацыя, гета, раз'юшаная антысеміцкая прапаганда. Тут жа за 2 гады ні яму, ні другому каму з палонных проста не давялося сустрэцца хоць бы з адным мясцовым яўрэем. Чулі толькі пагарду, нянавісць, дзікія кепікі. Слова «юде» абавязкова спалучалася са словам «ферфлюхте». Вядома, не ў вуснах кожнага немца. Многія маўчалі, а сёй-той з-пад цішка у гутарцы з палоннымі пратэставаў. Ды Непарэцкі, больш за ўсё баючыся за сваю таямніцу, такія гутаркі абмінаў. Не давала спакою пытання. Куды падзеліся хлопцы-яўрэі, што як салдаты польскай арміі таксама трапілі ў палон? Ніхто не ведаў пра гэта ні на поўначы, ні вось цяпер на поўдні Вялікага рэйха, ва ўсіх тых шталагах і на арбайцкамандах, дзе пабывалі і сам Непарэцкі, і Крушына, і Алесь, і многа іншых землякоў. Всё канчалася на тым бараку з надпісам «Для адпраўкі ў Расію», пра які калісьці чуў Алесь Непарэцкаму і наяву, і ў сне ледзяніла душу тая бездань пакут, што хавалася за жахлівым пытаннем «Дзе нашы?». Яго адзінаплемяннік з выгляду маладзенькі баранавіцкі цырульнік Зысалэбом, шчыры хлапчына, які да гэтай зімы жыў на адной з камандаў пад імем Ігната Богуша, сам не стрываў і прызнаўся вахману, а потым і начальству ў шталагу, што ён. Фатальнае пытанне «Дзе нашы?» магнітам цягнула яго на бераг бяздоннай прорвы. Зысалэ палягчэла спачатку, казаў ён, а потым праз месяц хлопца пагналі з лагера, каб і за ім зачынілася жудасна таямнічая брама з 2 фортак слоў. Дзе нашы? Непарэцкі трымаўся, баяўся толькі за вочы свае, падазрона вялікія, выпуклыя, і неяк вельмі штужліва адцягнутыя ніжнімі павекамі ўніз. Ад думак вочы рабіліся яшчэ больш тужлівыя. На заводзе сваім, як не цяжка было без прывычкі да грубай работы, Іван завіхаўся, і яго хвалілі. Для маскіроўкі ён і стараўся, і не прызнаваўся на першым лагерным перапісе,
што кравец, падаўшыся, як большасць, ляндвіртам, земляробам. І нідзе не паказваў, што мову нямецкую ён разумее добра. Пасля звальнення жыллё знайшоў удала. Асобны пакой у кватэры старенькай фрау Хазіман, жанчыны адзінокай, людскай, забітай, якая моўчкі жыла сабе сваім горам, толькі сынам, што быў на вайне, недзе аж там, дзе вельмі горача і дзе чорныя людзі. Выпадковай сустрэчы Янкель з Крушынам абодва былі рады. Па-земляцку і па-чалавечы, як людзі, якія могуць быць спакойныя адзін за аднаго. Практычны і абароцісты Непарэцкі вёў іх супольную гаспадарку з харчаваннем, мыццём бялізны, усякім там рамонтам, чыстатой у пакоі. Даглядаў Сергея як бацьку, а той па-бацькоўску з глыбокай трывогай у душы шанаваў Янкеля, з натуральнаю простай шчырасцю называў хлопца Янка ці Яначка, блізка да роднага імя. Калі даспела рашэнне зноў паслаць каго-небудзь у консульскі аддзел паўпрэдства, і гэтым найбольш адпаведным кім-небудзь здаваўся таварышам цяпер Алесь. Непарэцкі ахвотна прапанаваў яму свой танны, як гаварылася, крапіўны касцюм, тэніску і туфлі. Грошай на дарогу сабралі чалавек з 10. Папрасілі ў гаспадынькі старенькага партфеля па нябожчыку мужу чыноўніку, і фрау Хазіман дала яго, не спытаўшыся нават, куды ж гэта так прыбіраецца Алекс, чаму ён прыадзеўся ў ёганаў касцюм. Андрэй правёў Алеся да свайго знаёмага прыватнага ўрача, які мазальку ў свой час памог у такой жа паездцы. Вы палонны? — спытаўся стары, як калісьці ў Андрэя. Хочацца трохі адпачыць, гэта зусім зразумела. На 3 дні хопіць? Даведка была патрэбна толькі на 1 дзень. За ноч з пятніцы на суботу цягнік даходзіў у Берлін, у нядзелю да раніцы можна вярнуцца. Аднак узята яна была з удзячнасцю на ўсе 3 дні з панядзелкам уключна. І вось тая субота, сонечны, страшнаваты і горды дзень яго жыцця. У чорным, старанна адпрасаваным касцюме, з партфелем пад пахай, без шапкі, у чорных наглянцаваных туфлях, якія да таго ж і не ціснуць, у блакітнай расшпіленай тэнісцы, апошнім самым, здаецца, цывільным і самым маладым штрыху яго разведчыцкай велікапышнасці, Алесь ідзе шырокім тратуарам даўно абсаджанай цяністымі каштанамі берлінскай вуліцы. Той самай вуліцы, назву якой ён так выдатна запомніў са светла-жоўтых канвертаў паўпрэдства. Яшчэ 14 дамоў, 14 нумараў на кожным вугле, і будзе ён, той дом, цераз які толькі можа прыйсці яна, іхняя воля, адкуль пачнецца нарэшце ягоны шлях на радзіму. Першы ў яго жыцці такі вялікі горад. Улічваючы ўсе тыя, дзе пабываў, праз якія яго везлі ў салдацкіх ды ў нявольніцкіх тавраняках. Цяпер ужо можна смяяцца з таго, як 4 гады таму назад здавалася ў той час такім ужо сталым, сур'ёзным, начытаным мужчынам, паехаў ён упершыню ў вялікі горад Гродна. Праўда, не разгубіўся зусім, аднак здавалася, што ўсе на яго пазіраюць, нібыта штосьці адметнае бачачы, што хутка ўсе чаго добрага закрычаць: «А во ён, во!»
Штосьці падобнае ён адчувае сёння. Затрымалі б вось толькі, ды заглянулі ў партфель, дзе ў яго столькі анкет, запоўненых не на нямецкай мове, з нейкімі дзіўнымі напалавіну салдацкімі фотаздымкамі. Што, не казалі вам, што вы павінны трымацца толькі свайго завода, свайго горада? З усмешкай уявіў ён гэтае пытанне па-нямецку. Пытанне і пануры позірк праз акуляры «Унтерломас». А што за ім? Штрафкампані, трэці раз, ці ўжо кудысьці далей? Для апраўдання ляжыць у кішэні паперка, што ён «энтлясан». Хопіць майстэрства і мовы, каб прыкінуцца. Не ведаў і не думаў я, паночкі, што не можна. У Мазалька калісьці быў у запасе яшчэ адзін козыр, калі б затрымалі. Іду ў беларускае прадстаўніцтва. Ён быў без анкет, яму яшчэ можна было. Зрэшты, калі пападуся, паглядзім. Адзін раз марку жаніць. На гэта толькі і надзея. Тым больш, што дагэтуль шанцуе. Узяў учора білет, сеў, чытаў газету, драмаў, выйшаў ранні з вагону, прысеў у буфеце, выняў з партфеля падрыхтаваны янкам бутэрброд, заказаў і выпіў кухаль піва. Тады самае страшнае, сеў у метро і даехаў да патрэбнай станцыі. Выйшаў і адышоўся, добра і непрыкметна прыгледзеўся, як знайсці пасля сваё метро над уваходам пад зямлёю. І вось ідзе. І хутка прыйдзе і скажа там сваім, хто ён, адкуль, чаго. Ну, а яны спытаюцца. А што спытаюцца? Зноў новы Ганс? Як дзіўна ходзяць думкі, калі ты рады, узрушаны. Успомніўся стары смяцяр з яго дарашаватымі, караткахвостымі першаронамі, вялізнай скрыняй на гумавых скатах, з яго пугай стусінай, старенькім капелюшом, навушнікамі на пружынцы, з яго, даруй Божа, нейкай летне таксама першаронскай цягавітай маўклівасцю. Кожную раніцу ён пад'язджаў да брамы шталагу, і адтуль да яго выпускалі двух палонных пад распіску Паўля і Ганса. Паўлем тут называўся ціхі, акуратны паляшук Павел Шышка, а Гансам вясёлы і хітры Іван Дударык, які амаль штовечара вяртаўся ў лагер з адной-дзвюма булкамі хлеба пад доўгім уланскім шынялём. Хлеб гэты ён купляў без картачак у смялейшых крамнікаў, плацячы больш, а тады прадаваў у бараку, робячы добра, як ён гаварыў, і другім, і сабе. Калі прыйшла неабходнасць фатаграфавацца для паўпрэдаўскіх анкет, дык то за Паўла, то за Івана, амаль што раніцы выходзіў хтосьці іншы. Калі за Ганса, дык таксама Ганс, калі за Паўля, таксама Пауль. Не столькі тут было, вядома, маскіроўкі, колькі проста маладой весялосці, бо стары неўзабаве пра ўсё здагадаўся. Кожны раз ён абыякава пытаўся ўранні: зноў новы Ганс або зноў новы Пауль? І гэта было не столькі пытанне, як сцвярджэнне факта. Робіце штосьці, ну і рабіце, і вам трэба жыць. Калі прыйшла Алесева чарга, і ён выйшаў за лагерную браму у якасці новага Ганса, стары сустрэў яго, як і ўсіх. А як жа прывітаю тут? Зноў новы беларус? Ужо не Мазоль, а Руневіч? Чого ж вам трэба?
жаўнеры рыдза Ефангены Гітлера. Яшчэ толькі 7 нумароў, а не ўжо нават 6. Берлінцаў штосьці на вуліцы мала. Рана зрэшты, толькі што біла 10 гадзін. А гэты маладзец, што ідзе насустрач, вельмі ж нагадвае кагосьці. Ну, чорт, а? Дык ты ж, майн лібер, здорова такі падобны да майго Толі. Нават рукой махаеш, ідучы, як ён. Не проста збоку, а нібы назад, за спіну. Надзець бы толькі майму Анатолю такі ж элегантны касцюм. Высокі немец у светлым касцюме таксама глядзіць на сустрэчнага са старенькім партфелем пад пахай. Ну вось і радуйся, ёкнула сэрца, а па спіне пад чорным пінжаком заварушыліся першыя мурашкі. Нават я азірнуўся, Алесь, мінуўшыся. Не, той пайшоў сабе. Проста здалося. Цікнула штосьці, як мама сказала б. 3 нумары, 2, 1. Ну, тут. На шэрым каменным шуле брамкі бліскучая чорная дошка, на якой той самы, што на светлы-жоўтых конвертах горды величный надпись: «Полномочное представительство СССР в Германии, консульский отдел». Ніжэй тое самае по-нямецку. Пад шыльдай гузік электрычнага званка. Всё, як гаварыў Андрэй. Ну, дык і будзем далей дзейнічаць, як ён казаў. Але з хваляваннем прыціснуў пальцам той гузік, чаканне цягнулася доўга, пакутліва, за брамкай і брамай з чорных жалезных прутоў, залітая сонцам прастора, 7-8 крокаў па ўбітым жвіры, тады прыступкі нізкага ганка і дзверы, высокі карычневы з узорамі, доўгачаканы сезам. І вось нарэшце сезам адчыніўся, цяжка, нібы неахвотна. Каржакаваты мужчына ў сінім гарнітуры быў падвязаны хусткай. «Здравствуйте!» — радостно сказаў цераз браму Алесь. «Я от группы 67, от полонных на контрграмадзянства. Мы посылали анкеты яшчэ з лагера. Тут ужо раз зімою адзін з нашых таварышаў прыязджаў. З ім гаварыў таварыш Зяблікаў». Падвязаны стаяў за чорнымі прутамі, глядзеў на Алеся і слухаў. Калі штось закончыў, ён з цяжкасцю, ледзь разводзячы сківіцы, пачаў і свой маналог. Кароткі: «Здравствуйте, у нас сёння непрыёмны дзень». А таварыш Зяблікаў выйшаў. Момант маўчання здаўся Алесю, пакуль ён пачаў гаварыць вялікай, поўнай адчаю прорвай. Але спытаўся, як быццам спакойна: «Дык што ж мне рабіць?» Падвязаны з тым самым выглядам панурага пакутніка сказаў спакойна, нібы нават і абыякава: «Пагуляйце немного. Таварыш Зяблікаў хутка павінен вярнуцца». Аддаўшы ўсё, што ён мог, пакутнік павярнуўся, зрабіў па залітай сонцам пясчанай убітай прасторы не 7, не 8, а 9 крокаў, вяла падняўся па ўсходах на ганак, і высокія цяжкія дзверы з узорамі зачыніліся за ім, так, нібы і ім было сёння нелёгка. «Пагуляйце немного», — у думках паўтарыў яго словы Алесь. Новыя словы, не чутыя ў жывой гаворцы дома. Ну, а тут тым больш. Нібыта ўзяў іх нават на смак, адчуў пад губамі іх небяспечны халадок. Прайшоўшы па тратуары крокаў з паўсотні, павярнуў назад.
Ну вось, ураз вярнулася тая з мурашкамі думка. Толькі на месцы ранейшага і радуйся, імгненна стала новае, дагуляўся. Крокаў за 50 перад ім ішоў той самы немец у светлым касцюме, невядома навошта падобны да Толі. Вярнуцца, перайсці на той бок вуліцы? Не трэба, спакойна. Проста нібы нічога ніякага, ідзі, і ўсё. Нават таксама хутка, як ты ходзіш заўсёды, як ты ішоў тады, калі сустрэўся з ім упершыню. Вось так. Немцу было бліжэй да брамкі консульства, і ён дайшоў да яе першы. Калі шалесь параўняўся з ім, каб з зусім абыякавым выглядам ісці сабе міма, далей немец паглядзеў на яго па-ранейшаму зацікаўлена, нават пранікліва, і раптам, усміхнуўшыся, спытаўся: «Вы, по-видимому, к нам?» «Дорогая, цудоўная руская мова! Не вспомніць хлопцу з пасынкаў, калі ты гучала для яго таксама радасна і родна». Усхваляваны, стрымліваючы дрыготку ў голасе, ён з урачыстай наіўнасцю паўтарыў свой маналог ад «Здравствуйте» да прозвішча таго таварыша, з якім калісьці гаварыў Андрэй. «Здравствуйте», протягнуў руку блондин, «я Зяблікаў, прашу». Ён адчыніў брамку, пропусціў Рунявіча наперад. Вялікія вокны пакоя на трэцім паверсе выходзілі ў густое лісце каштанаў, галіны якіх праз год, праз два дастануць да самага шкла. У пакоі быў халадок і цішыня. Якое там? Тут быў нарэшце утульны закутак, частка вялікага роднага свету, які яшчэ ўсё далёка, аазіс у горкай пустыні няволі. Пра гэта гаварыў і партрэт на сцяне насупраць Алеся, і прыемны таварыш, які сядзеў за сталом неяк вельмі ж спакойна для вачэй засланага зялёным, пад рукой казытліва шурпатым сукном. З партрэта быстрым, разумным і трохі суровым позіркам прыплюшчаных вачэй глядзеў з хітраватай, саркастычнай і добрай усмешкаю Ленін. І адчуваць сябе пад гэтым позіркам і усмешкай было і радасна, і няёмка. Ніякавата Алесь адчуваў сябе, таму што ён, зачараваны другім геніем з малалецтва, не ведаў амаль нічога з таго, што напісаў гэты вялікі чалавек. А радасна Алесю было таму, што ён падростным часам працёрся ў жорнах жыцця, абтросся ад многіх наіўнасцей, і вось сядзіць упершыню за 24 гады перад гэтым партрэтам, час ад часу глядзіць на яго знізу ўверх, і яму, яшчэ ўсё нявольніку на чужыне, вельмі добра ад думкі, што ён зразумее, спасцігне ўсё, што ён даўно і шчыра хоча служыць толькі праўдзе працоўных. На хвалях гэтай радасці і сораму, у абарону радасці, усплыў у памяці звычайны ў клетачку лісток сашытка, копія сельсавецкай даведкі. Арыгінал яе ўжо тут, даўно. Для кагосьці такое магчыма, проста права на ўезд, а колькі ж гэта для таго, хто хоча быць сваім, патрэбным у родным агромністым свеце. Прадстаўнік таго роднага свету, таварыш Зяблікаў, больш слухае, чым гаворыць. Перш за ўсё ён прыняў ад Алеся пачку новых анкет і дэкларацый, і яны пакуль што ляжаць паміж імі на зеляніне сукна, акуратна,
алесевай рукой падзеленыя са шчэпкамі на кожнага чалавека асобна. Цяпер Алесь расказвае, хвалюецца, спяшаецца, баіцца нават, што не паспеў усяго расказаць. Голад, холод, здзекі, туга, штрафкампані, уцёкі, паднявольная праца, прымусовая воля, усё, з чаго складаецца палон, чым жылося тут, чым жывецца. Ён дарваўся нарэшце, ён дачакаўся, што ёсць каму слухаць суровую аповесць іх маладосці, што ёсць каму паскардзіцца і пахваліцца, што ёсць перад кім праверыць, добра ці не мы зрабілі, таварыш, бо мы ж хацелі, каб добра, найлепш. Ён нібыта забыўся, што ўсё гэта цэлыя паўгода таму назад, можа, нават на гэтым самым месцы седзячы, тое самае гэтаму ж чалавеку расказваў Мазалёк. Таварыш Зяблікаў слухае з сур'ёзнасцю, з усмешкай разумення і спагады, зрэдку толькі перапыняючы госця пытаннем ці рэплікай. І ўсё гэта вельмі спакойна, быццам ведаючы ўсё сам, нават і да прыезду Андрэя. Скажам, праслухаўшы Алесяў расказ пра бязменаву хеўру, ён усміхнуўся і мякка сказаў: дробныя тыпы, і тыя, што ў вас, і ў іншых шталагах, і тут, у Берліне, от сабе проста авантурысты. І вам, таварыш Груневіч, вядома не горш, як мне, што ўсе гэтыя астроўскія акінчыцы і пешкі яшчэ меншыя, скажам, той жа ваш Самацевіч ці Карнач з беларускім народам не маюць нічога агульнага. І вам, слухаў Алесь уважліва і радасна, як канчаткова вывераную праўду, з якой яму вельмі прыемна было параўноўваць свае, іхнія думкі і вывады. А за спакойнымі, угрунтаванымі на вялікай аснове словамі далёка і родна чулася музыка даўняй прыгожай дружбы. Яна гучала словамі з пісьмаў, з многіх толевых пісьмаў. Розныя словы ды пра адно. Я так сумую па табе. Нам так тут цябе не хапае, і маме, і нам з Аняй, і ўсім. Хлопцы, дзяўчаты чакаюць цябе. Колькі б мы тут зрабілі для людзей, колькі ты зробіш, вярнуўшыся, як расцвіце ваш талент, твой і Крушынаў. Прывітанне яму Сергею сардэчнае. Калі вы будете нарэшце тут, у вольнай і многагалосай сям'і нашай савецкай радзімы. За такія пісьмы цэнзар Карнач назваў калісьці Толю актывістікам. Той нікчэмны фашысцкі падбрэхіч, што разам з іншымі такімі хоча тут штосьці змайстраваць, нейкую беларускую эміграцыю, а тая, на думку цэнзара дурнута, тая крамола паўтаралася ў толевых пісьмах у розным выказванні, але аднолькава шчыра, разумна і весела. Цяпер дык я ўжо ведаю, таварыш дыпламат, чаму ты здаўся мне такім падобным да яго. З цёплай, не вельмі глыбока схаванай усмешкай думаў Алесь, гледзячы на чалавека так нядаўна і так даўно, здаецца, убачанага упершыню. І нібы падбадзёраны гэтым і выпадковым і знамінальным падабенствам ён попрасіў: а можа, мы, калі ласка, праверылі б нашы анкеты? Крушыны, маю, Мазаля, Мартиновича, Печкі, я вам скажу, і іншых некалькі чалавек. Хлопцы, таварышы прасілі, каб я спытаўся, паглядзеў, можа, што не дайшло? Што ж, это можна, усміхнуўся гаспадар, устаючы. Давайте пройдем у гэты пакой, прашу, адчыніў ён белыя дзверы.
Каля сцяны ў суседнім таксама пустым пакоі нізкі і доўгі сталаж. Дык тут яны, аказваецца, іхнія анкеты. Па адной з тых кожных трох, што запаўняліся на працягу зімы і вясны. Як іх многа, падумаў Алесь, на цэлую армію нашай палоннай братвы. Эх, таварыш, табе і не ўцям, колькі іх тут запоўнена адным почыркам. Ну, вось, напрыклад, ваша. Спакойна і прыязна гаварыў тым часам Зяблікаў. Глядзім на літару Р. Тут яна. Ёсць Руневіч Александр Миколаевич. Значыцца, ваша справа накіравана ў Москву 13 лютага. Для палонных, як вам вядома, тэрмін афармлення грамадзянства скарочаны з 8 месяцаў да 6. Такім чынам, таварыш Руневіч, над стэлажом, над постаццю чалавека, які гаварыў, у вочы якому глядзеў палонны ў чужым касцюме, вісеў партрэт, другі. Зірнуўшы на яго, Алесь пазнаў і адчуў сябе, як і пад Леніным, радасна і няёмка. Больш няёмка, нават пасля да холаду сцішнавата. Сталін, наш бацька, Сталін, яснае сонца, гэта ён чуў даўно, па радыё з Мінска ад знаёмых падпольшчыкаў. Прасіл у Сталіна гаворыць прызнаннем, гавораць нават і ворагі. Дома ён чуў гэтае з газет, прычым не толькі з левых. Гаворыць пра яго і тут, у палоне. Скажам, той лысы сержант, адзін з заядлых лагерных палітыкаў, які ўсё ж лічыць, што ключык ад усяго трымае ў сваёй кішэні пан Сталін. Або тыя французы на пошце, паночкі з люлькамі, што, прастарыкуючы над вішыйскімі газетамі, часта і без іроніі згадвалі імя Мосье Сталін. Немцы маўчалі пра Сталіна, праводзячы сваю з першага дня палону прыкметную Алесю стрыманасць. Што ж, дагавор не нападаць. Не вельмі зрэшты зразумелы дагавор, нават Крушына, падкаваны, вопытны ўздыхнуў аднойчы. Не разумею, Господі, але веру, што трэба. Стрыманасць, нібы нават прыязнасць, а заслуханне савецкага радыё — смерць. Іншыя словы пра Сталіна. Дэспат, тыран. Дома Алесь чуў не толькі ад ворагаў. Гадоў з 4 пасля таго, як пайшоў у СССР адзіны пасынкаўскі камуніст Цімох, бяжы, браток, ды падтрэсвайся. Адтуль прыйшло неяк пісьмо на імя яго маці. Не падпісана, без зваротнага адраса, аднак усім, хто слухаў яго, сваякам і суседзям, ясна было, што гэта піша Міхаль, старэйшы сын сляпое цёткі Ганулі, савецкі рабочы, які застаўся ў Маскве з грамадзянскай вайны. Без лішніх намёкаў паведамляючы, што Цімоха забралі як польскага шпіёна і ворага народа. Міхаль пісаў: «Не першы ён і не апошні, дарагі наш брат і ваш, мамаша, сын Тимофей, у нас тут робіцца такое, больш нічога». І пісьмаў больш ад Міхаля таксама не было. А колькі паплакала наша старая, думаў Алесь, па Сергею. Няўжо і ён таксама польскі шпіён, вораг народа? Той Сярожа, што не захацеў ехаць з намі ў буржуйскую Польшчу, што разгружаў вагоны, пілаваў дровы па дварах, але вучыўся, каб стаць савецкім інжынерам. Пісаў нам такія хорошыя пісьмы, так хваліўся савецкім жыццём. Сталін.
Як гэты вобраз прымераць да самага высокага, да самага прыгожага, да чалавечнасці. Ну, няхай сабе, скажам, з Цімохам выпадак, няхай за Сергея мне крыўдна як брату па-сямейнаму, няхай сабе і я яшчэ ўсё хісткі элемент. Але ж і не хісткія людзі, беззаветна адданыя рэвалюцыі, думаюць часта таксама, хоць і гавораць вельмі асцярожна. Так, на гэтую тэму пра 37 год, пра сталінскі дэспатызм яны, перадавая вясковая моладзь, спрачаліся між сабой і нават з Паўлам Сурагам, найбольш аўтарытэтным для іх камуністам, змагаром і пакутнікам. І ён адстойваў Сталіна. Гаварыў, што так трэба, што арышт і рэпрэсіі — гэта змаганне з контррэвалюцыяй. Сталін ведае, што ён робіць, і ясна, партыя і народ любяць свайго правадыра. І вы паменш прыслухоўвайцеся да варожай брахні. Але аднойчы з Алесем і Косцем Вярбіцкім утрох нават і Павел, да горкага суму разладжанай новымі весткамі з СССР, сказаў сваё слова скупое намёкам. І што ж ён, бацька, там вырабляе? Потым Павел пайшоў за кардон і прапаў. Толя піша намёкам: няма, не чуваць. Як жа ён адчуваў сябе на допытах, у судзе, у турме, а можа і перад расстрэлам? Там, куды ён імкнуўся ўсім сэрцам, і дзе яго сустрэлі Паўла як ворага? Як зразумець усё гэта? Як спалучыць з цудоўным вобразам радзімы? Вось жа і Толя мой, шчыры і недурны, піша пра шчасце быць там, не проста дома, а именно там, на цудоўнай савецкай радзіме. І я ж хачу толькі туды, і мне вось радасна цяпер, што я ўжо блізка да шчасця, да волі. Мне вось і брыдка, да горачы брыдка, нават страшна, што ў думках я не такі. Ну, не зусім такі, хто там трэба. 13 лютага, 6 месяцаў 13 жніўня. Ваш тэрмін, гаварыў тым часам Зяблікаў, і будзеце дома на радзіме. Цяпер, як вы сказалі, Крушынін, Крушына. Да вы глядзіце, калі ласка, Караневіч. Крушына псеўданім. А, памятаю, ён жа, здаецца, паэт. Так, мякка сказаў, паэт. Сергей, Печка, трайны, все анкеты былі тут. І ўсё гэта такое натуральнае ўспрымалася Алесем, як нейкая ледь не, цудоўная нечаканасць. Дайшоўшы да Мазалька, Зяблікаў усміхнуўся яго фотаздымку в анкеце. Стары знаёмы, устрывожаны, спалоханы такі прыйшоў і так усцешыўся пасля. Ну, а яшчэ каго паглядзім? Ну, пэўна ж, пра таго спытаюся, што загубіўся недзе, што быў на думцы, як толькі я выбіраўся сюды, як толькі заходзіў у гэты пакой. І вось таварыш Зяблікаў перабірае анкеты на літару Б. Богуш, Брычка, Бунчук, Бучаль, Буян, Быліна, Бутрыма. Бутрыма, бачыце, няма. Трывога чакання праходзіць, прайшла. І ён, Уладзік, пайшоў кудысьці зноў, дзе быў да іх сустрэчы летась перад уцёкамі. Як надоўга, Бутрыме, як жа
ты, таўкач, не здагадаешся з грамадзянствам? Няўжо ажно ў такую глухамань загналі? Прыйшла трывога і іншая. Моці жывы ты ўжо? Пасля запалення на бульбу. О не, не трэба гэта па-бабску. Жывы ты, дружа! Хіба мо ліха пагнала ўцякаць? Словом, таварыш Руневіч, праз пару месяцаў мы з вами можам тут зноў пабачыцца, калі што не перашкодзіць. Гаспадар гаворыць гэта па-свойму спакойна, мякка, і вочы яго глядзяць на госця з адкрытай прыязнасцю. Ды словы яго апошнія пра перашкоду здаюцца Алесю нейкім інтымным намёкам на штосьці вельмі значнае. Каб нас да хаты, кажа ён, ды нашых хлопцаў чырвоную армію, мы б іх фашыстаў зубамі, здаецца, грызлі. Зяблікаў паглядзеў на Руневіча, як не тымі вачыма, падумаў штосьці неяк загадкава, адчужана усміхнуўшыся, сказаў: «А, вось вы пра што». Ну і добра, з няёмкасцю злосна падумаў Алесь. Можа, я, скажам, ляпнуў, што не так, дык я ж гавару не толькі за сябе. А ты, таварыш дыпламат, чаго так далікатна стрыманы? Нават даеш адчуць тую сцяну, за якой наша воля, наш ратунак. Што? Толькі дагавор, ці, можа, я табе яшчэ чужы? Вы хацелі б яшчэ пра каго спытаць? Яшчэ пра што-небудзь даведацца? У гэтых па-ранейшаму прыязных роўных словах госцю адразу пачуўся лёгенькі намёк гаспадара на позні час. І тут Алесь схамянуўся, да болю брыдка адчуў сябе, раптам успомніўшы пра чалавека, таварыша, у чыім ён касцюме стаяў. Ох, дурань я, свіння! Яны, анкеты, засталіся на тым зялёным сукне, і разам з імі і памяць моя засталася. А думаў жа, што з гэтага і пачну. З адным нашым сябрам, можа, пяройдзем у той пакой, калі ласка, я вам яго анкету покажу. І там ужо, трымаючы патрэбны дакумент перад грудьмі, тут вось напісана: Іван Іванович Непарэцкі. А гэта неправільна. Ён яўрэй, называецца Янкель, а бацька яго Давід, Довід Іче. Даведкі з дому таварыш не можа прасіць. Растлумачыць хатнім, што і як, таксама нельга. Хопіць, што мы яшчэ на лагернай пошце, самі, зрабіўшы гепфрит, перадалі яго бацькам, што Янкель жывы. Я вам расказваў, як гэта ў нас рабілася, а сам Непарэцкі так і сядзіць без вестак з дому, без надзеі на тое, што вернецца. Так, можа, вы, таварыш Зяблікаў, зоймецеся гэтай справай, паможаце? Такі хорошы хлопец, свой. Спакойны, ветлівы бландзін узяў з пісьмовага прыбора аловак, папрасіў Алеся анкету, якую той трымаў яшчэ ўсё аберуч. Як вы сказалі, яго сапраўдныя дадзеныя. Ён запісаў на краёчку анкеты і першы раз сышоў з дыпламатычна карэктнага тону, сказаўшы задумана з прыціскам: так, фашызм. За дзвярыма ў яшчэ адзін пакой, які здаваўся дагэтуль таксама пустым, пачуўся раптам па-юначы бойкі, трохі какетлівы голас: Раечка, ты за меня не подежурила бы завтра, а? Я навеки твой должник, дорогая. И хитер же ты, Вовочка. Яшчэ больш моладай какетліва процягнуў дзявочы голас.
Вроде бы у самой меня завтра не выходной. Ну что же, милая, данкешон. Спачатку Алесю проста прыемна было пачуць яшчэ два галасы адтуль, пасля ў наступны момант яго здзівіла ніколі, здаецца, нечутае слово «выходной». А шон ён весела, шон. Ён весела з пачуццём перавагі адзначыў неправільнае вымаўленне. І тады ўжо нарэшце ўспомніў падвязанага. У нас сёння непрыёмны дзень. І зразумеў, пора развітвацца. Адэкалон не раскоша, а гігіена. З плакатаў раённай цырульні гэтая ісціна трапіла да Алеся праз Толева пісьмо. Так сабе, проста дарэчы прыйшлася, каб выказаць штосьці ямчэй, і тут прыдалася таксама. Зноў, седзячы ў купе хуткага цягніка, праз акно назіраючы гэтую хуткасць па сілуэтах і агеньчыках, што імчацца насустрач, Алесь з усмешкай успомніў пра той адэкалон. І гэтае купе і хуткі цягнік не раскоша, а канспірацыя, як і чорны цывільны касцюм і партфель, і часопісы ды газеты, якімі ён важна забаўляўся, завідна. Так было калектыўна абдумана. Такі быў Андрэяў дарожны вопыт, так яны і смяяліся учора, калі хлопцы выпраўлялі яго, не праводзячы на вакзал, калі ён упершыню сказаў ім той цырульніцкі афарызм. Акно ў купе не завешана, святло не ўключана, суседзі ціхія, фатер, мутер і пажылая тохтер маўчаць. Маўчы ды думай і ты. Зяблікаў быў, вядома, зусім не супроць таго, што госць ягоны, добра такі адвёўшы душу размовай, адчуў нарэшце і меру. А ўсё ж, які ён свой, добры хлопец. Да цягніка вам, таварыш Груневіч, цэлая процьма часу. Вы не хадзіце так сабе абы-дзе, а зрабіце вось што. Зусім блізка тут, адразу направа, а потым першы паварот налева. Славуты берлінскі зоапарк. Там ёсць што паглядзець. Купіце сабе білет. Дарэчы, грошы у вас ёсць? Ну і выдатна. Купіце таксама план і з Божай помаччу хадзіце сабе там да сваіх 20-30. Наўрад ці вамі хто зацікавіцца. Там, у буфеце, зможаце перакусіць. Всяго найлепшага. Нястомна, з дзіцячай цікаўнасцю ходзячы ад вальеры да вальеры, ад сажалкі да сажалкі, стомлена седзячы ў густой духмянай засені, Алесь і там, праз пачуццё нязбыўнай сёння трывогі, успамінаў з нейкай хлапечай радасцю ў душы. Адэкалон не раскоша, а гігіена. А ўсё ж таксама і раскоша, чорт возьми. Так вось табе нечакана, звышпланава, мімаходзь паглядзець такое цудоўнае царство прыроды. Упершыню ў жыцці, на востраве, абкружаным вадой, зусім пакашэчы плюшчаць вочы не хто-небудзь іншы, львы. На зарослай лілеямі, зацягнутай раскаю водмелі, стаяць ружовыя, лірычна-маўклівыя фламінга. Валякаватыя пеліканы рохкаюцца свінячай пацешнасцю. Нікуды не ляціць, нібы прывязаны нейкай прысягай звычайны, нават падношаны бусел. Вялы,
Сыта блішчасты бегемот агромністай загадкаю ляжыць у басейне. Службова ці для патехі гледачу, выставіўшы з вады маленькія, як адмарожаныя вушы. Невядома, навошта такія прыгожыя, так багата прыбраныя паўліны час ад часу вельмі дзіўна крычаць, задраўшы раскрытыя дзюбы у нейкім салодкім адчаі. Ну, а Берлін пабачыць — это што? Хоць і бачыў ты яго, калі не праз вагоннае акно, дык толькі вакзал, метро, 3 вуліцы і зоапарк. А ўсё ж. Вядома, куды лепш было б таксама і цяпер не ў ноч глядзець, а праз акно любавацца светам пры сонцы. Узрушанасць дня, як ніколі яшчэ незвычайнага, да гэтага часу амаль зусім сунялася. Засталася толькі насцярожанасць, трывога, каб не знайшоў той нехта, хто спытаецца: адкуль, хто дазволіў, што везеш? Засталася расчуленасць, ціхая, трошки як быццам хмельная радасць успамінаў, выразных да самай найменшай драбніцы. Адтуль яна, гэтая радасць, з таго аазіса, з таго роднага дома, у якім ён прабыў 1 гадзіну і 40 мінут, цэлую вечнасць. Адзін толькі момант. Радасць? Толькі яна? А дзе ж твая злосць на таго самага Зяблікава і добрага і свайго? А можа, і сапраўды яму няшчырым здалося тое маё. Мы б іх фашыстаў з зубамі, здаецца, грызлі. Глядзі, які ты ўжо зубаты стаў. А дзе твае думкі перад партрэтам? А белая салдацкая ануча дзе? А дзе твоё пакутлівае нежаданне быць простым механізмам смерці? Злуеш на асцярожную чужую усмешку дыпламата? А можа, табе проста прыкра, што Зяблікаў знешне вельмі падобны да Толі і усмешкай сваёй напомніў Толеву, тую, з пісьма? Зімой, працуючы на лагернай пошце, Алесь паслаў яму пад уласнай цэнзурай адзін свой ваенны верш. У вершы, пісаў потым Толя, нейкі налёт пасіўнасці, сентыментальнасці. Я перажыў на фронце не менш за цябе і маю права на заўвагі. Да таго ж яшчэ 17 месяцаў савецкага жыцця многае мне адкрылі, на што я глядзеў спачатку праз плёнку нявольніка, то польскага, то нямецкага, хоць і запэўніваў сябе ўсяляк, што я вольны як чалавек духу. Больш трэба мужнай актыўнасці, больш нянавісці да таго, што дастойна яе. У нас, браце, пішуць інакш. А можа, я думаў, Алесь, такім чынам злую на самога сябе? На тое, што засталося ў мяне ад ранейшага? 17 месяцаў савецкага жыцця. А я не быў там ані дня. І Зяблікаў. Дык што ж гэта, мой мілы пане, перабіў яго думкі, зусім нечаканы, зусім непатрэбны тут голас маўклівага фатара. Ды забаўляйце ж вы гутаркай, фройлян. Што гэта, малады чалавек? У голасе яго было і сытае дабрадушнае прастарэкванне, была, смылела, аднак, і бацькоўская крыўда. Ах, фаці! Фыркнула дачка, нервова бліснула вачыма і хутка выйшла з купе. Ну,
Бачыце, спытаў стары, а виноват, оказывается, я. Эх, малады чалавек, малады чалавек. Рукі яго зашчэпленыя кароткімі пальцамі на піўным жываце затрэксліся ад ціхага смеху. Алесь цвяроза адчуў сваю ролю, узяў сябе ў рукі, з усмешкай сказаў: прабачце, я і сапраўды няветлівы, мы гэта хутка паправім. Устаўшы, апусціў калідор, ён з прыемнасцю адчуў, што зроблена гэта зусім нядрэнна. Вось і фатар рагоча, і мутар ажыла, усміхаецца. Што ж, пачнём, калі так, забаўляць дзяўчыну. Адекалон, майн лібер, не раскоша, а гігіена. У лютэранскай вёсцы ў Памерані, дзе Алесь працаваў першую зіму палону, дзеўка ў такіх гадах, а бачыў ён іх там чамусьці вельмі нямала, была б тоўстай, спакойна чакала б свайго, хоць бы нават уяўнага шаца, працавала б, не раўнуючы як вол на гаспадарцы, часцей за ўсё пры жанатым браце, грунтоўна ела б тушаную з салам бручку, перад святамі хадзіла б з такімі самымі хрыстовымі нявестамі прыбіраць, упрыгожваць кірху, і ўсё было б добра і ціха. Гэтая ж фройлен працавала ў Берліне манікюршай. Ехала з бацькам на курорт у Тюрынгію, была адзіная дачушка, і цяпер, відаць, часта плакала на лёс і ў самоце, і муштруючы гэтым бацькоў. А маладосць, галоўны шанс, праходзіла тым часам усё больш, не хочучы спыніцца, пачакаць, пакуль закончыцца вайна. Зрэшты, фройлен была худая, плоская, недарэчна высокая, непрыгожая з твару, і какетства яе, не гледзячы на вопыт і тэхніку, толькі падкрэслівала убоства. А мне дык што да гэтага, думаў Алесь, праганяючы гэтым здаровым пачуццём нейкую жаласць. Яны стаялі побач перад апушчаным акном, глядзелі на зорнае неба, на сілуэтнае мільганне тэлеграфных слупоў, і то маўчалі трошкі, то зноў гаварылі. Больш гаварыла яна, бо для яго гэтая справа была даволі такі мазольнай работай. У рэдкія паўзы, калі яна пераводзіла дух, ён устаўляў, вельмі старанна ўзаважыўшы іх, некалькі ўжо зусім неабходных слоў, і вельмі рад быў, што фройлен зноў завялася. Спачатку какетства яе праяўлялася і ў гэтай гуллівай паказной шчабятлівасці, добрую палавіну якой ён не разумеў, і ў даволі настойлівым смешна бездапаможным пабліскванні вачыма, а потым, калі калідор зусім апусцеў і адціх, яна нават кранулася плячом яго пляча, ды так і засталася, нават значна паменшыла шчабятню і ў паўзах пачала ўздыхаць. Даведалася б ты цяпер, што я не Геркурт, не інжынер з Рэгенсбурга, як ты рванулася б ад мяне, а можа не? Можа, табе ўжо і гэта было б не страшна. Як не страшна было б, не спалохала б цябе, відаць, каб я цяпер, згодна сусветнай кавалерскай азбукай, палажыў табе руку на худыя шырокія плечы, пасля прытуліўся з кароняй да беднай вымуштраванай буклі тваёй берлінскай прычоскі. Яна чакала зусім ужо ціха, а потым, нават перасмыкнуўшы плячыма пад белай кофтачкай, шапнула: аднак жа холодна. Ды ён усё ж
не прапанаваў ёй свайго пінжака. І пасля самай доўгай паўзы яна нарэшце ўздыхнула. Позна ўжо. Спакойнай ночы, Геркурт. Спакойнай ночы, сказаў ён з блазенскім смешком у душы, христоснуўшы думкай: «Ідзі, дзіця маё, і больш не грашэй». А праз момант пачаў дакараць сябе: «Ах, свяценькі які, а? Які высокамаральны, сапраўдны мужчына. А што, каб гэта была не яна, а іншая, скажам, Іржынка?» Ой! Ад раптоўнага ўспаміну, што хлынуў яго душу гарачай хмельнай радасцю, уявіўшы дзяўчыну і нават адчуўшы яе, Алесь ажно абапёрся аберуч на раму акна, высунуў твар на ветер. Нябачныя, імклівыя пякучыя крупінкі вугальнага пылу секанулі па вачах з усёй празаічнай, а то і варожай абыякавасцю. Вочы прыйшлося працерці хустачкай, больш галавы не высоўваць. А вобраз Слэчнай быў з ім. З новай сілай яшчэ раз прыйшоў, як часта прыходзіў і ўдзень, і ноччу, з мілай задорна хвалюючай бубікопф, з лёгкай, ледь непразрыстай, моцнай да непрыступнай, як крэпасць, дзявоча-матылінай вопраткай. Крэпасць, якая магла б аднойчы ўпасці, якая ўжо і падала ў яго распаленай марамі фантазіі, і вочы, што так глядзелі на яго, і разгублена прагна салодка раскрытыя вусны, грудзі, што так хваляваліся. Цуд мой! Калі ты і праўда быў, дык чаму ж ты ўжо цэлую вечнасць не вяртаешся? А можа, цябе не было? О, не! Паслязаўтра тыдзень з таго ляніва-сонечнага паўдня, калі яна прыйшла па іх паднімаць раяль. Ух, зваліцца б яму зноў на ніз, ды толькі не разбіцца, смяяўся неяк Андрэй. А то засохне хлопец, так і не ўцяміўшы, было ў яго ці не было. Эх, Алесь Александр, замучыць цябе твоя цирлих-манирлих, хотя ты чисты такі свяценькі, а умеешь першы лизнуть. Пайшоў ты ведаеш, нібы сур'ёзна злуючы, а больш здаволена адмахваўся Алесь. Не злаваў на Андрэя за кепікі, бо за імі ўсё ж таки бачылася яму і рэўнасць, а грубасць, да не, адкрытая прастата сябравых слоў не толькі не злавала, не бянтэжыла яго, але ж прыемна казытала мужчынскае самалюбства. Парасцей глядзі на гэта, паэт, больш сур'ёзна казаў Мазалёк. Это ж, браце, чорт ведама, як прыгожа, што вы тут, у гэтай няволі праклятай, пагрэліся б адно ля аднаго з такой дзяўчынай. Нават і Сергею чорт расказаў. І той увечар ад'езду знайшоў такі час, каб сам-насам сказаць: «Чуў, што грашок за табою юнача завёўся». Падміргнуў, закруціў галавою, засмяяўся: «І ёлкі кашлатыя! Ну, годзе ўжо, кажаш, удвух па адной Марыхін уздыхаць. Па свойцы пачалі, па адным адбіліся чэрці ад рук. Па цэлым тыдні не бачу. Ну, жарты, жарты, Алеська!» Іржынку за гэты тыдзень ні Алесь, ні Андрэй, ні хто-небудзь іншы з сяброў не бачылі.
як не бачылі зрэшты ніколі раней. З рэальнасці, так цудоўна адчутая Алесем аднойчы, яна як быццам і сапраўды ператварылася ў мару, у нейкі захапляючы, але прыдуманы ўспамін. Няўжо адыдзе, расплывецца ў памяці, як тая свецязянка Ніна, з яе таксама, салодкім хараством. Ну, а Марыхін, каб яна тут была, каб яна тут стаяла побач, як тая, што недзе спіць, ці, можа, хліпае ў купе. Ці ён абняў бы яе за трыготкія мілыя плечыкі, ці пацалаваў бы, відаць, ушчэнт спалохаўшы гэтым беднае вясковае ад роднай хаты адарванае дзіця. Яна ж і так баіцца іх з мазальком. Падасць каву і махендрала, як кажа Андрэй. Што ж яе так напалохала? Ці, можа, гэта так сталасць прыходзіць, стандартная, з Хайль Гітлером, як усё тут? Прыехаў Алесь на світанні. Ішоў па ціхай, халаднавата чыстенькай вуліцы, стараўся не грукаць, нават не шоргаць моцна туфлямі па плітах тратуара, то з вясёлай ужо апошняй трывогай і асцярожнасцю пераможцы, то як быццам стаіўшыся перад усходам сонца. Хутка яно пакажацца за сасновым узгоркам, адвечнай радасцю зноў затрапечацца ў ягонай ласцы лістота на верхавінах дрэў, загарацца мансардныя і слухавыя вокны залатымі абрусамі, мякка, утульна, гасцінна засцелюцца ўсходнія скаты крутых высокіх чарапічных дахаў. Ды гэта што, весела думаў Руневіч. Цяпер бы мне прачнуцца дома ў гумне, убачыць гэтую нядзельную зару прашчыленны дзвярэй, пад шчэбет ластавак і цёпла, як сказкі, кукарэку. Адчуць бы басаножка зытліва вогкі жвірок на сцежцы, абапал якое расу на траве хоць узбанок збірай, як буякі. Цяпер бы мне да смеху холадна пячы свае грудзі і плечы сцюдзёнай вадой каля студні, да чырвані нацерціся хрусткім духмяным кужалем ручніка. А потым да снедання ціхенька сесці каля акна, расчыненага ў мокры, расчырыканы вераб'ямі садок, і пісаць. Пісаць, даўно забыўшыся і добра радасна памятаючы, што ты і ўчора, і пазаўчора, і заўсёды цяжка працаваў на хлеб, на такую вось поўную хвалявання цішу. Ён усміхнуўся, успомніўшы, як калісьці гадоў ужо 7 таму назад жыў тыдзень у сястры, што ў той год аўдавела. Памагаў ёй управіцца з маладзьбой. Ахвотна і моцна стамляўся, але ж неяк увечары не вытрываў. Прысеў да лямпы і стаў запісваць у блакноце верш, складзены ў дзень пад гул малатарні. Ён захапіўся, чыркае, спакойны, што ў хаце нікога няма, а з печы за ім назіраюць хітрыя вочкі другакласніцы Валі, меншай волеччынай сястры. Глядзела яна, глядзела і кажа, нарэшце з такім шчырым выразам недаўмення і перавагі: от дзедуны сеў і піша. І буду пісаць, зноў усміхнуўся Алесь. Бо навошта ж я столькі пабачыў, адчуў, перадумаў.
бо недарма ў душы маёй жыве і ўсё крышталізуецца упэўнены, што і нам, шмат пакутнікам беларусам, нароўні з усімі дадзена права жыць сапраўдным жыццём, што і нам на нашай бясконца дзіўна жывучай па-народнаму невычэрпна багатай мове давядзецца сказаць чалавецтву наша вялікае братняе слово. Ён успомніў: у нас, браце, пішуць інакш. Ужо без крыўды ўспомніў, без горычы, і усміхнуўся. Ну, што ж, паглядзім, абы мне толькі вырвацца туды за высачэзную і непрыступную для ворагаў сцяну, у родную краіну волі, міру. Сонца яшчэ не паказалася з-за саснова-зялёнага ўзгорка, калі Алесь, як і дамоўлена было, лёгенька пастукаў кіпцямі в акно ціхага доміка на ўскраіне. І як дамоўлена было, яго чакалі Крушына і Непарэцкі. Асабліва, відаць, не спалася Янку. Разам з Сергеем ён распытваў пра ўсё, а ва ўсім, вядома ж, найбольш пра сябе. Што з ім будзе, як радзіма падасць яму руку. І радасна расказваючы пра ўсё, Алесь, як горкі грэх перад дружбай, хаваў у душы той выпадак, што ён толькі ў канцы размовы з Зяблікавым успомніў пра Янкаву бяду. «Цяпер лажыся, хлопча, і паспі», — сказаў Крушына. «Вось табе маё ложа, а мы сабе пойдем у сад покурам, Яночка, побалакаем со сваімі і ў людях, як дома». Это адчуванне прыйшло тады, калі гарачая шчака прыпала да ўжо астылай ля расчыненага акна падушкі, калі вочы, што толькі пабачылі, самі шчасліва закрыліся. Адны толькі гукі чуюцца адтуль, адкуль ідзе духмянасць роснай раніцы, смачнае, сытае, інтэрнацыянальнае цвірканне баварскіх вераб'ёў. Адна толькі усмешка на развітанне. Адэкалон не раскоша, а гігіена, бо раскоша такі вось тройчы заслужаны сон. Абуджэнне прыйшло вельмі хутка. Калі ён ачнуўся настолькі, што пазнаў над сабою Сергею твар, пачуў яго голас, да свядомасці не адразу дайшло, не адразу здалося сур'ёзным, рэальным. Алеська, голубе, вайна! Москва нарэшце ударила.